Вітаю усіх, хто долучыўся да трансляцыі 6 ТВ. Я журналіст Владимир Лапцевич, і сёння, в прынцыпе, у студыі у мяне ўсе журналісты. Гэта мои калегі. Александр Буракоў, журналіст і праваабаронца, Михаил Аршынскі, журналіст, і Олеся Сіпцоў, корэспандэнт агентства «Белапан». Калегі, я вітаю вас, так скажем, на свабодзе, якую вы трымалі учора-пазаўчора. І зразумела, што сёння наша гаворка пойдзе пра тыя падзеі, якія адбыліся пачынаючы ад 7 мая і вось да апошніх дзён, калі вы ўсе былі затрыманыя, асуджаныя і правялі пэўную колькасць дзён, в прынцыпе аднолькавую, па 10 сутак у ізалятары часовага ўтрымання. Усё тое, што з вами адбылося, гэта для мяне стала шокам. Людзі прыйшлі на сустрэчу, я кажу аб тых людзей, якія прыйшлі на сустрэчу з раптам стаўшым вядомым блогерам Сергеем Ціхановскім. Вы, як журналісты, прыйшлі асвятляць гэтую сустрэчу. Але потым аказалася, што вы правапарушальнікі. Усе вы былі затрыманыя. Першым быў затрыманы Михаил Аршынскі. Михаил, як адбылося гэтае затрыманне, што ты адчуваў, калі да цябе падышлі міліцыянеры і сказалі, што пройдемте з намі? Менавіта ў той час я, в прынцыпе, ўжо ведаў, што адбываецца затрыманне, і у меня была інфармацыя, што у людзей, якіх перапісвалі нумары 6-го каля ВС, затрымалі чалавека, і жонка звярталася па дапамогу і шукала, хацела даведацца, што адбываецца з яе мужам. Вось, і у меня гэта інфармацыя з'явілася, я сказаў Браку малодшаму, значыць, аб гэтым, і ён ужо паехаў. Гэта былі самыя першыя затрыманні. То бок ты ўжо адчуваў, што можа адбыцца нешта такое і з табой? Я не чакаў менавіта таго, што будуць затрымліваць журналістаў. Я ведаў, што зараз пачынаецца хапун і нешта небяспечнае. З другого боку, калі я 6-го шоў да хаты, я пасля акцыі ічу. Гэта не была ж акцыя, гэта была сустрэча людзей з блогерам. Гэта сустрэча была, так называемай акцыі, я хацеў сказаць. Вось, я бачу у сваім двары машыну міліцэйскую, і у меня ўжо было адчуванне, што нешта альбо пасуць глядзяць, альбо ўжо менавіта была каманда, каб затрымаць. Вось, але я не думаў, што менавіта будуць затрымліваць усіх журналістаў, бо якой сэнс атрымліваць такого хапуна ніколі не было. Вось, і увечары 7-го я выйшаў з сваёй хаты, накіроўся па працы. Вось, і спачатку я заўважыў міліцыянтаў, якія былі ў суседнім пад'ездзе, потым, але я не прыняў гэта да ўвагі. І потым я гляджу, што стаіць пазік каля сметніцы. Вось, так бы мовіць, сметніца — гэта улюблёнае месца, дзе стаяць міліцыянты. Прынамсі, гэта ўжо другі ці трэці раз, калі яны маюць прэтэнзіі, да, і становіцца менавіта на гэтым месцы. Я не ведаю, чаму так адбываецца. Вось, і я гляджу, пазік стаіць, і я прайшоў каля гэтага пазіка, і ніякага руху не адбывалася. Але потым з яго выйшлі некалькі чалавек, я ўжо гэта чуў. Вось, і начали пытаться: Михаил Владимирович, паколькі я не Владимирович, то я не звяртаў увагі, думаю, можа пераблыталі. Вось, а потым мне схапіў за одну руку спецназовец, а за другую міліцыянт, не памятаю, як зовуць.
Баршчэўскай, здаецца. Вось. І тады ўжо я зразумеў, што мы паедзем у пастарунак. Што тлумачылі міліцыянеры? Чаму вось ты раптам быў затрыманы? Што яны казалі? Затрымлены за акцыю. Я хацеў зараз адразу ж патэлефанаваць, але мне ўжо такой магчымасці не давалі. Вось, ну, прыехаўшы на месца, там пратакол. В прынцыпе, я ўжо нічым не быў здзіўлены. Вось, мне здавалася, што мяне тое, што адбылося, гэта помста з боку, так бы мовіць, праваахоўных органаў. Ось, што вось тое відэо, якое зрабіў, набрало вялікую Стрым колькасць. гэты, да, з сустрэчы? Так, стрым відэазапісы. Гэта сустрэча, якая адбылася 6 І числа. 5-го, і 6-го. 6 числа. Вось, да. І то бок там ужо было больш 100 тысяч праглядаў, і я зразумеў, што яны злыя вось з-за гэтай сітуацыі, што ну, мой ролик называўся Epic Fail МВД. Гэта, ну, яны сталі... Гэта падзея на Віцебскім праспекце, так? Так, яны сталі... Калі не далі людзі затрымаць блогераў, каманду блогераў. Так, менавіта гэты ролик. Вось. І я, в прынцыпе, уже потым зразумеў, што ну, мне падалося на той момант, што я буду бадай што адзіны журналіст, які будзе затрыманы. Вось. Тады мне здавалася, што нікога з калегаў не будуць браць. Добра. Александр, вы прыйшлі да суда, бо ўжо ведалі, што туды мусяць прывезці Михаіла і судзіць. Мы ўсе бачылі здымкі тых падзей, якія адбываліся ўжо каля суда з вамі. Вы былі затрыманыя. Вось ці адразу вам сказалі, што вы затрыманыя за тое, што прыехалі на сустрэчу паказаць тых вадзіцеляў, якія ездзілі разам з блогерам, да ізалятара часовага трымання. Ці гэта стала вам вядома пазней? Не, я хочу сказаць, што, па-першае, тут трэба артыкуляваць тое, што мы маем справу з чыстым палітычным пераследам. Аб гэтым крыху пазней. Гэта абавязкова пойдзе гаворка. Я хочу адразу сказаць, што дагэтуль у турме знаходзіцца Александр Сергеевич Бураков, да, это Бураков малодшы, і ён выходзіць толькі 25 числа. І да мяне падышоў спадар Башарімов, замначальніка, ён прадстаўляўся ленінскага РАУС, і запытаўся, ці Александр Сергеевич. То бок атрымліваецца, што шукалі спачатку яго. Я сказал, што не, тады ён кажу, значит, вы Александр Владимирович. З чаго мы робім выснову, што гэта персанальныя рэпрэсіі насамрэч. Адбывалася ўсё вельмі дзіўна і нечакана, да? Таму што людзі зайшлі ў Кастрычніцкі РАУС, дзе ўжо прывезлі суд Кастрычніцкага района. Прабачаюся, так. Зайшлі ў суд Кастрычніцкага района, куды ўжо прывезлі там вязняў з ВС. Ось, і мы чакалі, каго прывязуць у Ленінскі суд, да? Ну, думалі, што будуць прывозіць Міхасяршынскага, да? І калі мы выходзілі, заставалася на вуліцы чалавека там 3-4 літаральна, калі мы выходзілі, пад'ехала газель белая, адтуль выйшаў Амапавец, яшчэ там 2 міліцыянта, здаецца, і пара чалавек у цывільным, да? І вось ўсё гэта адбылося, мне проста сказалі, што у дачыненні да мяне вядзецца адміністрацыйна там нейкая вытворчасць, типа, пройдёмте. Ну вот мы прошлись, и потом я так зразумел, что у нейкім адным месцы ляжаць вось гэтыя тэчкі тоненькія, да, там каго яны ведаюць, да, і каго пазналі на відэа, на тых былі зроблены гэтыя тэчкі. Таму што калі мяне прывезлі ў РАУС, пасадзілі да дзежурнага, ён не ведаў, што пісаць. Ён по тэлефоне тэлефанаваў, кажа, што вот у нас есть человек, по какой статье, и что ему предъявлять, вообще что делать. Да? Я просто сидел и все это чуў, потому что у меня это было, ну, передо мной. Да? И атрымліваецца, у меня в материалах справы один протокол написан одним человеком, другой протокол другим, третий, там недзе Башарімов, недзе там, не памятаю уже прозвище, все яны ёсць, да? И просто люди по телефоне раились, что писать. Ну и
распоряджение было якое? Пиши 23:34, а там потом разберемся. И только хвилин про 40-45... Я дакладню, што 23-34 гэта удзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве. Так. То бок в гэтым протоколе написали 23:34, а потом уже хвилин про 40-45 з'явіўся нейкі чалавек з гэтымі тэчкамі, да, там знайшлі маю, дзе там нібыта на відэа, дарэчы, Міхася, да, яны ўзялі вось гэты стрим, і просто недзе там я фігураваў, да. Ну і все. І потім мене помістили вже ось у так звані обезьянники, і потім повезли на ІВС. Ясно. Пытанне да Алеся. Алесь, ты знаходзіўся ў Бабруйску, калі быў затрыманы. Таксама падзеі, звязаныя з гэтым блогерам. Якім чынам ты там апынуўся і што адчуваў, калі да цябе з нейкімі прэтэнзіямі падышлі міліцыянеры? Ну, я туды паехаў осветлять антипарад. При мне было посвящение журналиста, корреспондента информационной компании «Белопан». Уласна, мяне затрымалі, калі я фотаграфаваў, ну, скажем так, патэнцыйных удзельнікаў гэтага антипараду на паркоўцы гандлёвага цэнтру «Корона». Вот. На мяне звярнулі ўвагу міліцыянты. Чалавек у цывільным падышоў да мяне, доўга ўглядаўся ў бэйджык карэспандэнта інфармацыйнай кампаніі «Белопан». Потым сказаў, што Александр Яковлевич, супраць вас пачаты адміністрацыйны працэс, і вы мусіце праехаць з намі ў аддзел. Ён сказаў, па якім артыкуле гэта? Не, ён не назваўся, не назваў артыкул. Я зразумеў, што супраціўляцца проста няма сэнсу, таму што заўважыў, што у бусіку, які пад'ехаў, там сядзелі супрацоўнікі АМАП. Вось. Я сеў у 12:40, гэта было 9 траўня, я сеў у гэты бусік, і мяне завезлі ў ленінскі аддзел Бабруйска. Ось. На мае пытанне, з чым звязанае маё затрыманне, была сцяна маўчання, і гэтая сцяна маўчання трывала гадзіну з 12:40 до 17:30, калі мяне пачалі этапаваць у Магілёў. Вось. Правялі в обшук, і калі пачалі мяне абшукаваць, я зразумеў, што сітуацыя, ну, скажем так, дарослая, сур'ёзная, і я не абыдуся, ну, скажем так, знаходжаннем у РАУС, пакуль не скончыцца гэты самы антипарад. То ўжо ты прачуваў, што Так, будзе ну, па меншай меры нейкі суд. Так, таму што... І да суда ты наўрад ці будзеш вызвалены. Так, таму што пачалася працэдура в обшуку, быў складзены пратакол, мяне кінулі ў малпоўню, я там прабыў да 17:30, а потым, ужо калі я быў на волі, мне распавялі, што мае родзічы, моя сям'я і мае сябры шукалі мяне больш за сутак. Ім ніхто не казаў, дзе я, просто вот знік чалавек. Вот. Яны пісалі скаргі, заявы. А патэлефанаваць не дазволялі? Не, мне не дазвалялі тэлефанаваць, паколькі быў пачаты адміністрацыйны працэс. Гэта як бы... На мяне яшчэ не было, скажем так, складзеныя, аформленыя ўсе паперы неабходныя, а да гэтага часу тэлефанаваць забаронена. Вось. Калі мяне забіралі з ленінскага аддзелу міліцыі Бабруйска, я зноў жа паўтарыў сваё пытанне наконт падставаў для майго затрымання, зноў маўчанне, і супрацоўнікі зноў жа АМАП мяне прывезлі ў кастрычніцкі аддзел міліцыі Магілёва, і там я ўжо ўбачыў, што быў складзены пратакол затрымання ў Бабруйску, але мне не зразумела, чаму мне яго там не паказалі. Вот. Таму гэты пратакол знаходзіцца ў матэрыялах адміністрацыйнай справы супраць мяне без майго подпісу, паколькі я настойваю на тым, што ён быў складзены з парушэннем
законодаўства. Але, наколькі я разумею, для суддзі гэта не стала нейкім збянтэжаннем, так скажем, не паўплывала на тое, што гэтую справу трэба накіраваць на дапрацоўку, тую ж самую міліцыю. Суд, наколькі я ведаю, цалкам пагадзіўся з тым правапарушэннем, якое інкрымінавалася цябе з боку міліцыі. Цяпер я пераходжу да суда, але мы застаемся з Алесем Асіпцовым. Калі пачаўся судовы працэс, на ім прысутнічаў адвакат. Мне хацелася б, каб ты распавёў больш падрабязна, якія довады прыводзіў адвакат, якія довады прыводзіў ты і як на гэта рэагавала суддзя. Ці разумела яна, што цябе трэба судзіць менавіта за твою прафесійную дзейнасць, не за нейкі там удзел ці не удзел у санкцыянаваным, там несанкцыянаваным мерапрыемстве, а менавіта як журналіста, як чалавека, які выконваў сваю працу і мае усе абароны, якія дае яму беларускае заканадаўства. Ну, найперш я мушу звярнуць увагу на тое, што суддзя зрабіла максімальна, каб працэс быў, ну скажем, напаўзакрыты, паўадкрыты. Я перапрашаю, прозвішча гэтай суддзі. По-моему, калі я не памыляюся, гэта Ясенка, суддзя Ясенка. Яна адмовілася, не задаволіла маё хадайніцтва, каб працэс праходзіў у большай зале. Сказала, што ў іх няма, усе залі занятыя, і таму яна праводзіла разгляд маёй справы ў сваім кабінеце. На працэсе прысутнічаў толькі адзін журналіст. Яна патлумачыла, што гледачоў больш не павінна быць, паколькі ёсць як бы праблема з пандэміяй каранавіруса. То бок тут псіхоз ёсць, так, я так разумею, калі апераваць гэтымі тэрмінамі беларускага прэзідэнта. Так, карона-псіхоз. Сама суддзя была без маскі, як і дзве сакратаркі. Я не хацеў, каб на працэсе быў адвакат, паколькі я лічу, што на такіх адміністрацыйных працэсах, асабліва, як сказаў мой калега Александр, палітычна матываваных, там трэба даводзіць сваю прынцыповую пазіцыю, з чым ты не згодны. І, ну, скажем так, адвакат, ну, я сумняваюся, што адвакат можа табе дапамагчы ў гэтай сітуацыі. Як правіла, адвакаты, ну, скажем так, мала ведаюць, мала, ну, скажем, разбіраюцца вот у нюансах таго, што адбываецца. Яны не падрыхтаваны да палітычных справ. Так. А тут яшчэ спецыфіка, гэта патрэбны адвакат, які спецыялізуецца менавіта на журналісцкай дзейнасці. Я прызнаюся, што я быў задаволены сваім адвакатам. Ён удала дапаўняў мае довады, мае пытанні, і спадзяваўся, што мы разам пераможам, ну, скажем, вот гэты самы падыход, так скажем. Падыход, і, скажем так, мяне пакінуць на свабодзе пасля 3 сутак зняволення. Але, зноў жа, адвакат быў проста ўражаны, калі пачуў, што 10 сутак. Ён всю дарогу так вінавата выглядаў, і мне было неякавата за яго, як мог проста супакойваў яго, што, маўляў, вы тут не вінаватыя, тут іншага выйсця не было. Што тычыцца суддзі, ну, суддзя проста фармальна выканала сваю работу. Яна проста не звяртала ўвагі. Ну, яна рабіла выгляд, што яна звяртае ўвагі на мае пытанні, да сведак, да нейкіх хадайніцтваў, але насамрэч яна проста фармальна выканала сваю работу. Што тычыцца сведак, гэта двое супрацоўнікаў міліцыі, якія па іх словах прысутнічалі на акцыі, якія
то памятуюць мяне, то не памятуюць мяне, але разам з тым яны не маглі прыгадаць, ці была на мне маска, чым я нагул вылучаўся з агульнай масы людзей. Вось. Там таксама не адказалі на пытанне, ці можна чалавека ідэнтыфікаваць, калі ён у масцы, твар вылучыць. Вось. І я зноў жа пагаджуся з Александром, што міліцыя працавала, відаць, працавала па канкрэтных асобах, у іх быў спіс людзей, на якіх варта было звярнуць увагу, і калі гэтыя людзі прысутнічалі на гэтай акцыі, яны ведалі загадзя, што будзе гэты мітынг, яны натуральна зрабілі ўсе захады для таго, каб яны былі затрыманы. Іншае пытанне, што як гэтыя затрыманні ўсе адбываліся, тому што, по-моему, гэта проста не прафесіяналізм. За мной, напрыклад, 4 месяцы чацвёра сутак я знаходзіўся як грамадска небяспечная асоба паводле міліцыі на волі. Да, і можна было затрупаць нават у Магілёве, не ездзячы ў Бабруйск. Дзякуй вялікі, Алесь. Александр, да цябе пытанне. Ты падчас свайго судовага працэса адмовіўся ад таго адваката, які быў табе прапанаваны бясплатна. Чаму? Таксама можа з тых пазіцый, што ты разумеў, адвакат не патрэбны ввогуле. Крыху іначай было, ось як правильно сказав Олесь, тут мусіць быць адвакат, які ўжо займаўся журналісцкімі справамі, альбо гэта будзе просто некваліфікаваны адвакат. І у меня была спроба заявіць адваката з Менску. Мне суддя Вікторія Палякова дала 40 хвілін на тое, каб з'ездзіць в Мінск, заключыць дамову. Гэтага часу не хапіла. Зразумела. На жаль, самолета у меня няма, альбо там верталёта прывезці адваката, Ось. І потым яна запрасіла гэтага дзяжурнага адваката, які, скажем прямо, у палітычным працэсе это просто бессэнсоўна. У прынцыпе, нават мінскі адвакат, я лічу, таксама гэта бессэнсоўна трата грошай, але хаця бы адвакат доказвае, як у выпадку Алеся Сепцова, доказвае, што это бредятина, што насамрэч па вялікім рахунку суд выйграў Алеся Сепцова. Тое самае у мяне было. У меня ж быў перанос суда на наступны дзень, і тэарэтычна меня отпустили, я мог скрыцца і там прыкладам год бегаць і не адбыць гэта пакаранне. Але, грубо кажучи, гэта не наш шлях, потому что калі у меня написано, что моя вина это больше 2 минут находился в районе этой акции, причем акция... Не акция, а сустрэча. Давайте не будем оперировать терминами. Не, я хочу сказать, что тут вельмі цікавы момент, які, до речі, юристы подказали, что яны пишут, что не санкцыянаваная акция, але не называюць яе. У кагось называют, напрыклад, мітинг, что гэта было? Я потым крыху удакладню, бо у Михаила там якраз было пазначана, у якіх менавіта несанкцыянаваных акцыях ён прымаў удзел. Але што датычна гэтага стаяння в районе ИВС приблизно, или там Крупская 103, то там не называлась какая акция, там просто стоят люди, и все. И я там находился на машине при невыключенном руховику, 2 минуты, и за это мне дают 10 суток. Причем первый день суда, я просто не ведал, что там написано в материалах справы, я же прямо в суде познаёміўся з гэтым, атрымалася так, што я з пратаколам цалкам не згодна, гэта было распісана, я яшчэ ў міліцыі, я напісаў сваю версію, і атрымалася, што моя версія цалкам супадае з версіяй міліцэйскай, і суддя глядзіць, што напісана 2 минуты находился, и что? И она обвешает перепынок, причем ситуация была якая? 17 часов, суд працует до 18, ничто не заминая, вынести вырок, у тебя еще есть година. Не, и она робит что? Типа мне мало часу, все, на завтра. Переносит на завтра, потому что видовочно, бред. А завтра она уже заходит и просто зачитывает вырок и выходит из кабинета. Все. Зразумела, что решение абсолютно політичное, я упевнений, коли меня выпустили, у меня было отчувание, когда я там сидел по списах, когда мы глядим списы, ты расписываешься там за ежу, за разные сніданки, обеды, было 35 человек, из них там 5 человек некие перемещенные особы, іншаземцы, и человек 5 были бытовые, и нідзе я подлічу, что человек 25 шли по палітыцы. И когда мы поглядим, то насамрэч з іх толькі палова, я калі вызваліўся, после мяне еще вышли 6 человек з Бабруйска, хлопцы, якія удзельнічалі ў бабруйскай гэтай акцыі.
І я думаю, што я маю рацыю, недзе 25 чалавек, і, на жаль, я думаю, што не ўсе прозвішчы мы яшчэ даведаліся. Ну, про тых людзей, які Да, прыйшлі так. на сустрэчу, мы крыху пазней Я адзіна, што хочу пагутарым. сказаць, хочу сказаць, што з гэтых 25 чалавек, калі мы пабачым, то чалавек где-то там 12-15, то бок паловы, да? Гэта не людзі, якія прыхільнікі Ціханаўскага, і не тых, хто прыйшоў туды яго падтрымаць. Насамрэч, гэта людзі, якія даўно ўжо там у дэмакратычных нейкіх арганізацыях, хто ж займаецца журналістыкай, праваабаронцы, то бок яны мэтанакіравана вызначылі спіс гэтых людзей і проста кінулі на суткі тых, каго яны даўно ведаюць. Дякую, Александр. Зараз мы падыходзім да персоны Михаіла Аршынскага, які знаходзіцца па вялікаму рахунку ў такім падвешаным стане. Ён адбыў 10 сутак арышту, як, дарэчы, і Алеся Сіпцоў, і Александр Буракоў, але яму яшчэ пагражае 11 сутак, калі часам гэтага году яго не прыцягнуць да адказнасці, ось дакладней да выканання гэтага пакарання. Михаіл, калі быў перапынак у тваім першым пасяджэнні, суддзя дала табе магчымасць знайсці адваката. І даволі працяглы час у параўнанні з Александром. Некалькі дзён, а не 40 хвілін там ці 30. Але адразу ты быў зноў затрыманы і адвезены ў ізалятар часовага ўтрымання. Вось гэтыя ўсе падзеі, як яны на цябе, якое ўражанне аказалі і што ты думаў? І вось потым, калі гэты суд зноў быў працягнуты, я ведаю, што ты, бо я сам прысутнічаў, сказаў, што мне адвакат не патрэбен. Як ты прыйшоў да гэтай вось высновы, што адвакат тут нікому ўвогуле не патрэбен? Ну, спачатку хочу адзначыць, што на мой пункт гледжання была дана каманда проста не пускаць журналістаў, каб яны асвятлялі акцыю пратэсту ў Бабруйску, антыпарад так званы. Ось. Таму, канешне, калі суддзя памылкова з пункту гледжання вось гэтай сістэмы, якая існуе і дзейнічае у цеснай взаимосвязи праваахоўнай судебнай звязцы, гэтай звязцы, карацей, яна проста не подумала пра гэта, альбо яе, магчыма, як гэта мая персанальная кропка гледжання, яе проста не папярэдзілі. Таму яна дала такі працяглы тэрмін, да, пошуку адваката. І значыць, вось гэтую памылку трэба было неяк выправіць. І таму адразу ж, я так мяркую, што не прайшло нават і 5 хвілін, як я ўжо быў затрыманы. Канешне, гэта я нічым не быў здзіўлены, бо калі ты сутыкаешся з нашымі праваахоўнымі вось гэтымі органамі, то трэба быць гатовым да ўсяго. Я адчуваў, я здагадваўся, што так можа адбыцца. Вось. Але я не чакаў ад суддзі таго, што яна мне дасць такі прыцяглы тэрмін на пошук адваката. Мне здавалася, што будзе вось так. То есть там гадзінку можа дасць? Так. Я нават не ведаю, чаму яго... бо мы пракансультаваліся з Борисом Леонидовичем. Гэта Бухель наш праваабаронца. Вось, і ён кажа, бяры адваката. А я яшчэ быў, ведаеце, сам у такім вельмі стане, калі у меня просто не было сил, я просто не мог думаць, бо знаходзіўся ў вельмі так мовіць кепскіх умовах у ІЧО. То гэта прыгнятальна так уздзейнічала на цябе вся гэта сітуацыя? Так, я просто добра не мог аналізаваць сітуацыю на той момант. І таму я сказаў, да, давайце адваката. І карацей, вось так вот атрымалася. Таму на мой пункт гледжання я атрымаў менавіта
за гэта другі тэрмін. Вось, каб проста быць уючу. Ага. Падчас бабруйскай акцыі. Так. Ну а потым ты адмовіўся ад адваката, калі гэты працэс быў працягнуты, вось пасля якога ты атрымаў 10 сутак У арышту. меня было сэнсаванне... Але ж ты мог што- мог не адмаўляцца. У меня было сэнсаванне, што няма сэнсу ніякага, каб яго запрашаць, бо ну, мне ўжо быў вядомы вырак, в прынцыпе. Вы же знайшлі такую заканамернасць, што ўсе прадстаўнікі СМІ так ці інакш атрымоўваюць адзін і той же тэрмін. Так, ось гэта маё наступнае пытанне было. Ось вашы думкі на гэты конт, чаму так? Там не 9, не 8, не 11, ну табе пасля далі 11, але да гэтага ось менавіта 10 і ўсё. Ну, мне здаецца так, што проста гэта дэманстрацыя улады, дэманстрацыя моцы, так званай моцы. Да, так званай моцы, што паглядзіце, дэманстрацыя таго, паглядзіце, у якім мы грамадстве жывем, мы нават так можам, да, і вы нішто нам не зробіце. Вось, вам по 10, да, мы нават не будем нешта прыдумляць, всем по 10, все будете сидеть. Вось, мне здаецца, вось гэта так. Алесь, твоя думка наконт 10 сутак для ўсіх, так, без варыянтаў. Я думаю, Што што гэта значыць? калі прааналізаваць усе прысуды, якія былі па гэтым адміністрацыйным справам, звязаным з артыкулам аб удзеле ў масавых мерапрыемствах, то мы знойдзем адказ на гэтыя пытанні. Усім давалі па 10 сутак. Нет, журналістам давалі, бо там тым, хто, як яны лічылі, прымаюць удзел у гэтым несанкцыянаваным мерапрыемстве, там былі варыянты. Ну, разбежки были Да, 8, а вось вам видите, мне полторы подается- тыдні. В 2011, Александр, выбачайце, у 2011 годзе за аналагічную, што называецца, сваю прысутнасць на несанкцыянаваным масавым мерапрыемствам мне таксама далі 10 сутак. Таму я як бы вот опіраюся в тым ліку і на свой досвід. Ну, мой досвід, наприклад, свідчить крыху аб іншым. Александр, твоя думка наконт 10 Мне сутак? падаецца, што гэта крыху тупасць мясцовых чыноўнікаў і суддзяў, да. Я думаю, што прыйшла разнарядка з Менску, вот, типа, ну, пытанне, что давать, да, ось протоколы составлены. Я думаю, что сказал, что давайте всем по 10 суток. В принципе, можно было давать меньше и нават больше, да, но сказали 10, вот всем дали 10. Просто вот То бок, выканали всё. нават у гэтым праяўляецца такі, так бы мовіць, цэнтралізаваны падыход. Да. Я думаю, что судьи боятся реально судить. Калі ёсць палітычнае распараджэнне, то лепей яго выканаць так, як яно дадзена. Не адыходзячы... Да, хотя я думаю, что ну, калі б давали там, ну, кому-то 7, там, 8, ну, якая была розніца. До речі, хто був прихильником Тихановського, ну, мой колега, з яким ми трапили на ЕВС, йому дали 8. Ясно. Ну і ось ви ўсе апынуліся у ізалятары часовага ўтрымання. Алесь Асіпцоў абвесціў галадоўку. Алесь, ці дала, на твой пункт погляду, галадоўка нейкі плён? І калі дала, то які? Ну, про галадоўку. Галадоўку я абвесціў, ну, скажем так, пакуль сам для сябе, тады, калі мяне абшукалі ў ленінскім аддзеле міліцыі Бабруйска, паколькі я зразумеў, як я сказаў, тое, што за мяне ўзяліся по-даросламу, сур'ёзна, і мяне асудзяць, і я, калі шчыра на той момант, ну, быў перакананы, што мяне пакараюць на 10 сутак. Просто вот, я быў просто ў гэтым перакананы. Вось. Для мяне галадоўка гэта быў сродак, ці, скажем так, паслання тым, хто затрымліваў журналістаў, што абыходзіцца так з імі, калі яны выконваюць свае службовыя абавязкі, недапушчальна. І што журналісты гатовыя на смелыя радыкальныя дзеянні, каб абараніць
свае чалавечы гонар і гонар сваёй прафесіі. Гонар, годнасць, скажем так, чалавечай і свой прафесійнай. Вось. Што да плёну галадоўкі, то я лічу, што любая галадоўка, яна дае плён. У маім выпадку яна скаланула усю вот эту вот вертыкаль, якая была задзейнічаная у, ну, скажем так, маім ці разам з калегамі вертыкаль затрымання. То бок усіх тых, хто быў замешаны ў парушэнні нашых правоў. Вось. Натуральна, што ў маёй сітуацыі крайнім апынуўся ізалятар, які мусіў інфармаваць суд, інфармаваць ініцыятара затрымання кастрычніцкі аддзел міліцыі пра тое, што абвешчаная галадоўка, каб зняць сябе адказнасць, калі раптам што здарыцца са мною, таму што я паінфармаваў начальніка ізалятара, што я адмаўляюся ад медычнай паслугі, іхнай медычнай паслугі, медычнай дапамогі. І я зацікаўлены ў тым, каб моя галадоўка скончылася трагічна. Вось. Толькі так я быў перакананы, што я абараню, ну, скажем так, свае парушаныя правы. Вот. Таму для мяне плён у тым, што я скалануў усю гэту вертыкаль, якая была замешаная ў нашым затрыманні, у маім і нашым затрыманні. Прыходзіла ў ізалятар супрацоўніца кастрычніцкага аддзелу міліцыі і брала ў мяне пытанне, такое трошку дзіўнаватае для мяне, чаму вы абвесцілі галадоўку. То бок все тыя, каго паінфармаваў ізалятар пра галадоўку, яны вымушаныя будуць проста адпісвацца. Ну так, неяк рэагаваць на гэта ўсё, там чыста нават фармальна, але тым не менш. Я спадзяюся, што гэты урок з галадоўкай ёсць, можа быць, гэта ілюзія, але разам з тым, што ў наступны раз дзеянні міліцыянтаў, яны будуць больш абачлівыя ў дачыненні да журналістаў, таму што журналісты не проста ходзяць на такія, ну, скажем так, масавыя несанкцыянаваныя мерапрыемствы, а ходзяць таму, што гэта іхная работа. Вось. І яшчэ адзін такі цікавы момант, што у матэрыялах справы адзначаецца, што міліцыянты таксама прысутнічалі на гэтых масавых мерапрыемствах. То чаму, натуральна, лагічнае пытанне, то чаму іх не затрымлівалі? Ну, пра гэтыя так званыя масавыя мерапрыемствы мы крыху пазней пагаворым. А ў мяне яшчэ пытанне да цябе, Алесь. Як стан зараз у ізалятары часовага ўтрымання з беларускай мовай? 9 гадоў таму яны не надта, так скажем, прыхільна да яе ставіліся, але былі вымушаныя хоць неяк, але адказваць па-беларуску. Што цяпер? Ці навучыліся гэтыя людзі, якія з'яўляюцца грамадзянамі Рэспублікі Беларусь і знаходзяцца на дзяржаўных пасадах, авалодаць абедзвюма дзяржаўнымі мовамі? Ну, па-перш, я не чакаў, што са мной усе будуць гаварыць па-беларуску, я проста чакаў, каб мяне прынамсі разумелі. Вось. І тое, што я убачыў, гэта, канешне, квінтэсэнцыя таго, што адбываецца з беларускай мовай, з дзяржаўнай мовай у Беларусі. Гэта тычыцца не толькі супрацоўнікаў ізалятара, гэта тычыцца і супрацоўнікаў кастрычніцкага аддзелу міліцыі. Там проста ўзровень ведання беларускай мовы, ён, ну, нават не школьны, ён проста адсутнічае як такі. Вось, там нават быў выпадак, калі міліцыянт не змог перакласці самастойна слова «дамова». А навошта ён увогуле мусіў яго перакладаць? Ну, таму што я адмовіўся адказваць на ягоныя пытанні, калі ён афармляў пратакол на расійскай мове. Вось. І
Просто я йому певну кількість слов підказав, потім сказав, що, ну, вибачайте, ліміт допомоги вичерпаний, тому самі працюйте далі. Прозвище того міліціянта? Ой, я не помню. памятаю. Это капитан, в принципе, он неблагий хлопец, але вот, что называется, ну, вось. І часом мені здавалося, що я просто опинився у асяроддзі чужого народу, абсолютно такого чужого народу. Я у ізоляторі звёў да мінімуму кантакты з супрацоўнікамі, паколькі я ім адкрыта пра гэта казаў, што яны пачалі тлумачыць, што, маўляў, мы ж тут не вінаватыя, ты сваёй галадоўкай як бы тут вот нам ствараеш праблемы. Я сказаў, што вы частка сістэмы, якая спрычынілася да парушэння маіх правоў. Вось. Таму я абмежаваў свае кантакты да мінімуму. І другая прычына гэта тое, што, ну, просто калі ў чалавека нешта пытаеш, а ён табе не можа адказаць, ты сам вымушаны, ну, скажем так, падпарадкоўвацца, каб цябе зразумелі. А гэта ўжо зневажае твой зноў жа гонар. Таму ўсё кепска ў гэтым плане. Я думаю, што чым далей, тым будзе горш. У 2011 годзе, калі мяне другі раз пасадзілі, то міліцыянты ў ізалятары, напрыклад, ну, скажем, спрабавалі нешта сфармуляваць па-беларуску, нейкія там фразы выдавалі. Гэта было прыемна, паколькі яны, відаць, ну, адчувалі сваю такую, ну, нікчэмнасць перада мною, ці што. І не тое, што там знаўся глыбокі беларускай мовы, але такія, ну, скажем, намаганні, ну, скажем, гаварыць са мной па-беларуску, запытваць мою па-беларуску, яны былі. Гэтым разам такога не было. Нават і гэтага не было. Алесь, калі, я все ж пакуль не адпускаю, калі цябе выводзілі з суда і садзілі ў гэты, як яго, мікрааўтобус, не мікрааўтобус, на якім павезлі ў вас, ты прасіў аб салідарнасці. Ось у тых умовах, калі і размаўляць нават з гэтымі надзіральнікамі не хацелася, цябе, в прынцыпе, знаходзячы ў зняволенні, ці адчуваў ты гэтую салідарнасць? Ну, паколькі я ўжо даўно у прафесіі, і я ведаў, што мяне без, скажем так, мяне не пакінуць аднаго, мяне будуць ведаць, мяне будуць шукаць. Так, мне дасылалі паштоўкі са словамі падтрымкі, мне дасылалі газеты, некаторыя нават людзі насілі мне прадукты харчавання, але я напісаў заяву пра тое, што я адмаўляюся прымаць харчы, і нават, ну, прыходзілі да міліцыянты, прасілі, і як бы супрацоўнікі ізалятара, і як бы пыталі ў мяне, што рабіць з гэтымі харчамі. Я сказаў, што, ну, альбо аддавайце назад, альбо, ну, кладзіце разам з заплескам, з пляцаком, тады я іх проста з сабою забяру, паколькі, ну, людзі стараліся неяк праявіць падтрымку са мной. То бок салідарнасць адчувалася. Міхаіл, як у цябе? Ці адчуваў ты салідарнасць, знаходзячыся за кратамі? Ну так, канешне, гэта вельмі моцная падтрымка на самой справе, вось нават простая паштоўка, якую ты атрымліваеш. І ведаеш, што першыя свае паштоўкі атрымаў, калі я вярнуўся калі я атрымаў уже другі тэрмін і уже вярнуўся ў ІЧУ, і быў, канешне, так пад ціскам, так бы мовіць, падаўлены такія. Ну, ўсёй гэтай сітуацыі. Так, і тут я атрымоўваю паштоўк некалькі, і гэта, канешне, эмацыйна такі дае вельмі вялікі пад'ём, і я зразумеў, што адчуваюць вось гэтыя людзі, якія несправядліва атрымоўваюць тэрміны і знаходзяцца пад дзеяннямі нашай вось гэтай так званай судовай сістэмы. Вось, і я нават зразумеў, што я сам цяпер буду падтрымліваць тых людзей, якія будуць вось у падобнай сітуацыі.
Вось. Так присылали, конечно, и харчи, ну, и книги присылали, вось. И это, конечно, ну, вельмі моцна дае. Дякую. Александр, ты адчуваў Ну, салідарнасць, некую падтрымку з волі? Першае, што я хочу сказаць, да, гэта тое, што на маю думку самае правільна было рабіць, гэта, канешне, тое, што рабіў Алексей Сепцов. Калі б все, ну, ці максімальная колькасць абвяшчала галадоўку, гэта было б самае правільнае, але для гэтага трэба мець, ну, трэба быць гатовым. Да, я на той момант вот просто, па-першае, не быў гатовы, Не, ну, за гэта ніхто нікога не асуджае, так скажем, не, я кажу, не закідае што было нейкія правільна, прэтэнзіі. да? І іншы быў момант, што для мяне было цікава, я прасіў першыя 3 дні мне не прысылаць ніякіх перадачаў, да, таму што у мяне была задача пажыць на палажняковым. Да, грубо кажучи, тое, што паложана, да, вот можете выжыць ці не, да? Ну, насамрэч, да, я хочу сказаць, што ІВС гэта не тое, што было ў 90-е годы, да, и насамрэч все выглядае не так страшно. С уликом того, что все мы сидели в одиночках, все политичные сидели в одиночке, я думаю, что все мои коллеги, да, и я в этом лику. И я хочу сказать, что насамрэч, ну, спочатку не. Ну, ты сидишь в одиночке, ты же не можешь в интернете ничего поглядеть, ты на виду не нават без адзіночкі ты ў інтэрнэце больше того, тебе дают расписываться там прикладом за сніданок, да, ты хотя бы можешь по списе поглядеть, кто вообще затрыманы. Да, вот прикладом то, что там затрымана Сіваченко, или там Бодерев, да, ты бачиш ось по гэтым спісе, да, і бачиш, які ён на гэта спіс. Ось, гэта та інфармацыя, якую ты можешь атрымаць. Потым прыходзіць перадача там на 3-4 дзень, і потым прыйшлі паштоўкі. І шчыра кажучы, ну, калі прыходзяць паштоўкі ад людзей, якіх ты ведаеш, гэта прикольно, да? А вось калі прыйшлі паштоўкі там ад людзей з Менску, да, там девочка нам не намалявала яе, да, то бок не покупная была паштоўка, она просто, ну, своими руками. Ну, гэта вельмі крыжы, я так, да? просто, вот, я был под таким уражением, причем под уражением были менты. Да, то бок прыйшла ахоўніца, там жанчыны працуюць там в нейкім аддзеле вось всей гэтай прэсы, да, она сама такая, глядите, по выбраков, там, я говорю, да, вот, типа, вам... Ну, напэўна, такія паштоўкі нікому не прысылалі дагэтуль. Я думаю, што гэта яе ўразіла, гэта мяне ўразіла, да, гэта, конечно, гэта каштоўна, калі людзі, якіх ты не ведаеш, да, прысылаюць, ну, блин, да, гэта круто. Ну, тут я яшчэ да Александра дадам, выбачайце, што працягну думку наконт супрацоўнікаў ізалятара. Для іх гэта саміх надзвычай, ну, скажем так, эмацыйнае ўздзеянне, што сядзяць людзі ў ізалятары, і тут ім дасылаюць лісты, паштоўкі, і яны сапраўды, ну, скажем, ну, яны і так ставіліся да нас, наколькі я, ну, скажем, па сабе магу казаць даволі, ну, скажем так, тактоўна, да? Тактоўна. А тут, конечно, мы не адны, што як бы вот, што не толькі пра нас пішуць у інтэрнэце, пра нас яшчэ ў рэальным жыцці памятаюць, таму гэта сапраўды важна. Мне прыемна чуць гэтыя словы, тым больш, што як наша беларуская арганізацыя, беларуская асацыяцыя журналістаў, так і магілёўскія сябры у час, калі вы знаходзіліся за кратамі, выказалі патрабаванне аб неадкладным вашым вызваленні. І не толькі вызваленні, а яшчэ, каб папрасілі перад вамі прабачэння за тое, што было здзейснена, то бок за тое, што вам перашкодзілі працаваць. І сённяшнім нашай вось гэтай сустрэчы я хачу выразіць салідарнасць з Александром Бураковым малодшым, які зараз знаходзіцца за кратамі, таксама як журналіст і таксама як і праваабаронца. Ён многа робіць для асвятлення, для данясення інфармацыі нашим грамадзянам аб тым, што дзеецца ў Магілёве, аб тых працэсах, аб тых падзеях, якія тут адбываюцца. Таксама мы патрабуем, я думаю, што вы далучыцеся да майго гэтага патрабавання, яго неадкладнага вызвалення і прабачэння перад ім з боку як праваахоўных, так і судовых органаў. Бо тое, што яны зрабілі, рабіць нельга. Ну, цяпер хацелася б перайсці крыху да іншага. Вось тыя сустрэчы, якія адбыліся на пачатку мая у Магілёве, вось тое, што планавалася, ці прайшло, ці не прайшло, у мяне няма адназначнай ацэнкі ў Бабруйску. На ваш погляд, дзеянні ўлады
мы крыху вернемся до таго, што вы ўжо так хацелі распавесці свой пункт погляду на гэтыя дзеянні ўладаў да вас, як да журналістаў. Чаму улада гэтым разам, хаця было много розных цягам апошніх гадоў акцый, сапраўды акцыі, як тыя ж самыя акцыі, антыдармаедскія акцыі, журналістаў ніхто не чапляў. Хаця яны вялі і стрымы, і потым рабілі матэрыялы, фатаграфавалі, рабілі відэаздымкі. А цяпер вось такое брутальнае стаўленне да журналістаў. Чым гэта абумоўлена, што ўлады хацелі паказаць, што паказалі і чаго ім не ўдалося паказаць? Ну, Александр. На маю думку, адказ проста відавочны. На сёння тэхналогіі сучасныя дазваляюць распаўсюджваць інфармацыю вельмі хутка і вялікай колькасці людзей. Да? Прыкладам, калі, па-моему, Михаил Аршынскі вёў стрім жывы, там, здаецца, 1000 чалавек глядзела просто онлайн. Да? Каля 2000. Каля 2000, да? Пасля гэтага идёт еще там такі постпродакшн, да, люди еще доглядают, да? Лік пачынае ісці там на 10 тысяч, доходит до сотен тысяч. То бок раней там, прыкладам, затрымліваюць журналісты, мы чакаем, что там напіша газета, у газеты там тираж там 5, 10, там 30 тысяч, да? А тут раз і 100 тысяч тебя просто глядит там на нейкім телеграм-канале. Наш матэрыял пра тое, што зніклі вось гэтыя кіроўцы Ціхановскага, і мы іх знайшлі на гэты часопіс о правах чалавека Мспринг онлайн весноўскі, да, гэты матэрыял прагледзела 25 тысяч чалавек. Да, при средней там посещаемости, да, ну там 1000 человек, там 800, там до 1500, да, 4000 для регионального сайта это нормально, да. Тут хоп 25 тысяч, да, и калі мы возьмем суммарно вось гэту колькасць праглядаў, да, гэта становіцца страшным для ўлады, конечно. І я яшчэ раз паўтаруся, што насамрэч з усіх, хто адседзеў суткі, да, збольшага гэта тыя людзі, якія, ну, скажем так, выконвалі свае прафесійныя абавязкі, да, гэта абсалютова не прыхільнікі там Сергея Ціхановскага. Просто ўлада была напалоханая тым, як хутка і як масава распаўсюджваецца інфармацыя. То бок, в прынцыпе, тут можна праглядзець нейкі дзяржзаказ, так скажем, у адносінах да журналістаў. Ну, мне падаецца, што это быў испуг, да, і яны хацелі... Ну, і па-перша, тут яшчэ трэба ўлічваць, што ў іх гэта накаплівалася, да, таму што, заўважце, мне падаецца, што гэта вынік дзейнасці журналістаў за апошнія там, ну, месяцы 3, да, таму што адзін стрым пачаўся, другі стрым пачаўся, да, там апублікавалі, прыкладам, Мспринг тоже апубліковаў інфармацыю пра тое, как вот при генерале Щербачене, начальнике УС облвыконкама, да, с Бобруйска приезжают бандиты в Могилев там пугать какого-то еще одного бандита, да, 15 человек там на 8-м кирпичном становятся под подъездом, да, и терроризируют просто горожанов, да, и милиция ничего не может зрабіць, да, гэта им не падабаецца, яшчэ нейкія стрымы не падабаюцца, и просто гэта вот все накапливается, и нарэшце ну, яны адказалі вось так, як яны адказалі. Чаго дабілася ўлада, чаго не дабілася? Ну, я думаю, что, конечно, яны попсавалі нерву, да, яны пратрымалі нас у гэтым каменным мешку, причем да міліцыянтаў гэтага ІВС няма, я думаю, что ні ў кого прэтэнзіяў няма, да, то людзі на сваім месцы, причем трэба ўлічваць, што міліцыя вельмі рана сыходзіць на пенсію, да, сярэдні ўзрост гэтага ІВС там 25-30 гадоў, гэта ўжо інстаграм пакалення, да. А там нет лукашистов больше, все. Яны сами супраць, да, ну просто они, як сервис, выконывают свою працу, это беспринципные люди, да, они там ну, просто за деньги делают тут то, что они делают. Вот и все. Конечно, было неприемно накрываться матрацем, там, неким грязным, потому что было жутко холодно. Спыніць гэтым штосьці, ну это тупо, конечно, не. Так не будет. Да? Конечно, мы протягнем, будут еще стримы, и будет все равно страшно. Ну и все равно мы будем назирать, ну, потому что мы это будете выконваць свою працу, конечно, якую конечно, да. Раней. Дзякуй вялікі. Михаил, твоё меркаванне наконт таго, чаму такія брутальныя адносіны, ты, в прынцыпе, ўжо пачаў казаць, што я столькі рабіў стрымаў, але тым не менш, вось такія брутальныя затрыманні, прычым затрыманні праз пэўную колькасць часу. Чаму яны адбываліся? Тут трэба адзначыць, што, канешне, адбываецца тэхналагічная трансфармацыя медыа. І ўлада ўжо не можа даць нейкі такі
ну, сродак масавай інфармацыі, які быў праглядальны, да, які б быў актуальны для людзей. Вось. І з другого пункту гледжання з'явіліся так званыя ўжо блогеры, блогасфера пачала развівацца, толькі пачала развівацца ў Беларусі. Вось з першым, я так думаю, буйным быў нехта, да, вось, а потым ужо Зараз, в прынцыпе, много пацягнуліся. гэтых тэлеграм-каналаў, якія Так, доносяць тэлеграм-каналаў, розную думку. YouTube, да, і гэта вельмі моцна, ну, ідзе развіццё гэта ўсяго. А дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі амаль ніхто не глядзіць. Вось, і яны мусяць даць нейкі адказ, ну, включыць яшчэ большую прапаганду, да, і ператвараць з цягам часу краіну ў другую паўночную Карею, да, яны не ведаюць, што рабіць. Беларусь гэта, ну, не та краіна, як паўночная Карея, і гэта будзе цяжка зрабіць, ось, так бы мовіць, так званым цэнтры Еўропы, хаця это геаграфічны не цэнтр, але ладно. Карацей, вось, і яны, я мяркую, што яны будуць праводзіць карныя вось гэтыя метады супраць вось прадстаўнікоў медыа і супраць блогераў, і будуць максімальна давіць на іх. Ну, а ці будзе гэта нейкі плён даваць, нейкі вынік такі патрэбны для іх? Тут залежыць хутчэй ад палітычных аспектаў, бо калі у палітычнага рэжыма будзе атрымлівацца гуляць і на захад, і на ўсход, то, канешне, яны адвярнуцца часова ад захада і правядуць свае рэпрэсіі. Да. То ўсё залежыць ад знешняй палітыкі, так? Да, так, безумоўна. Зараз нейкія пацалункі пайшлі з захадам, і вось нешта усіх зараз адпусцяць, а потым гэта зноўку ўсё будзе паўтарацца. Ось, на жаль, я мяркую, што нічога добрага тут не будзе, у сэнсе свабоды слова, у сэнсе таго, каб даваць магчымасць працаваць журналістам. Адзінае, што я б не хацеў таго, каб былі нейкія жорсткія захады. Вось. Я б не хацеў думаць, што нехта там некага з маіх калегаў катуюць і садзіць там некага. Дзякуй. Алесь, твая думка на гэты конт, тым больш, што ты не вёў ніякіх стрымаў, ты проста знаходзіўся у месцы, дзе праходзіла, ну, нейкае мерапрыемства. Чаму да цябе такое адбылося стаўленне? Ці ёсць нешта агульнае вось з тым, што казалі калегі? Я згодны з калегамі, што актывізацыя блогераў, яна напалохала ўладу. І тое, што, скажем, хваля рэпрэсіяў скіраваная менавіта на блогераў, то гэта як бы пацвярджае гэтую думку. Я не з'яўляюся блогерам. Я ніводнага разу яшчэ не вёў стрымы. Вось, я класічны журналіст. Я пішу, я фотаграфую. Вот, ну, может быть, яшчэ раблю відэа, але вот на гэтым абсяг маіх навыкаў пакуль, да жалю, сканчаецца. Я схіляюся да думкі, што вяртаюся да таго, што мы казалі на пачатку, што у пэўных органаў ёсць пэўны спіс людзей у Магілёве, напрыклад, якія пазначаныя, ну, там, пад рабочай назвай дэструктыўныя элементы, якія могуць, ну, скажем так, у любы момант долучыцца, арганізаваць нейкія там пратэсты. Я не думаю, што там у гэтых асабістых нашых справах напісана, што мы журналісты, што мы блогеры. Мы, умоўна кажучы, для іх застаемся БНФаўцамі. Неблаганадзейнымі такімі. Так, БНФаўцамі. Іхнае разуменне рэаліяў, яно, уласна, засталося на ўзроўні 90-х гадоў, хоць прыйшлі новыя тэхналогіі. Вот. Яшчэ адзін аспект, ён, канешне, спрэчны і, можа быць,
неадназначна ўспрынятай. Я думаю, што гэта была, ну скажем так, памылка супрацоўнікаў кастрычніцкага аддзелу міліцыі. У Магілёве амаль усе, ну, все палітычныя акцыі адбываюцца выключна на тэрыторыі Ленінскага раёну. І падчас дармаедаўскіх акцыяў працавалі менавіта супрацоўнікі гэтага аддзелу. І тады ніводнага журналіста не было затрымана, хоць падставаў для гэтага было вышэй даху, што называецца. У выпадку з несанкцыянаваным мерапрыемстваў, якое, ну, скажем так, правялі прыхільнікі Ціханаўскага, там працавалі супрацоўнікі кастрычніцкага аддзелу міліцыі, які не мелі адпаведнага досведу. Таму я вот разглядаю, што это выключна памылка. Так званы чалавечы фактор. Вот, ну, такі чалавечы калектыўны фактор. Калектыўна-чалавечы фактор. Гэта думка, безумоўна, спрэчная, яна канфліктная, ну, скажем, не ўсе яе прымуць, але разам з тым, я думаю, што калі б сітуацыя была ў Ленінскім раёне, то наступствы былі іншыя. Хаця, зноў не выключаю, што у іх ёсць пэўны набор людзей, якіх яны павінны былі затрымаць. Яны іх затрымалі. Калегі, ну нельга абысці увагай тую акалічнасць, што зараз афіцыйна ў Беларусі распачалася перадвыбарчая кампанія. Пачалі рэгістравацца групы падтрымкі, ініцыятыўныя групы тых, хто жадае стаць кандыдатам у прэзідэнты ў разуменні нашага выбарчага заканадаўства. Мы не будзем зараз пра гэта размаўляць, мы засяродзім сваю увагу менавіта на гэтых сустрэчах з блогерам Ціханаўскім. Людзі прыйшлі туды паразмаўляць, яны паразмаўлялі, мірна разышліся. Нават калі ім сказалі, што гэта несанкцыянаванае мерапрыемства, яны спакойна, мірна разышліся. Тым не менш, гэтыя людзі, хоць яны дзейнічалі абсалютна ў рамках закона, у адпаведнасці з нашай канстытуцыяй, былі потым, ну, таксама як і вы, затрыманыя і асуджаныя да розных тэрмінаў адміністрацыйнага арышту. На вашу думку, што гэта такое з боку ўлады? Ось менавіта перад пачаткам, можна сказаць, на пачатку гэтай перадвыбарчай, так званай перадвыбарчай, на мой пункт погляду, кампаніі, што ўлада хацела паказаць гэтым людзям, якія прыйшлі паразмаўляць, зразумела, аб палітыцы. Ну, глядзіце, гэта, я лічу, неправільная трактоўка, да? Таму што а не было ніякай сустрэчы з блогерам. Калі мы возьмем сітуацыю на Віцебскім праспекце... Яны ішлі. Не, глядзіце, калі мы возьмем сітуацыю на Віцебскім праспекце, то масавую акцыю справакавала сама міліцыя. То бок блогеры ехалі, іх спыніла міліцыя, блогеры паказваюць... Зноў жа, гэта неразуменне старым пакаленнем міліцыі. А вот возьмите у нас наместник старшыні УЗ абвыканкама спадар Рыжанков, да? І он скончил педуніверситет, ну, пединститут, не университет, в советские часы, и сельхозакадемию. Ну, и потом, как стать начальником при администрации президента, да? То бок это не кадровый милициант, да? Чаму пра яго кажу? Таму што калі вызвалялі кіроўцу Ціханаўскага, менавіта ён персанальна прыходзіў да іх на беседу в РАУС Магілёўскага району, да? Фактычна все гэта курировалось на самом вышэйшым узроўні, да? Гэта начальнік УС абвыканкама і намеснікі начальніка УС абвыканкама. І фактычна яны самі не разумелі, да? Іх напалохала тое, што ГАИ спыняе машину, вот эту страну для жизни, да? Человек, грубо говоря, ну это успрымание действий. Человек в телефон что-то наговорил, и хреняк приезжает 100 человек вообще к нему. Как такое может быть, да?
І он не даехал же до ГІПа. До ГІПа яны даехалі уже праз 1,5 гадзіны ад прызначанага часу. 5 мая было. Так, гэта самая першая акцыя. Другая акцыя была абсалютова Не таксама акцыя, сустрэча. Ну, Все ж таки давайте не будем переходить на скажем термины тех людей, які нешта порушають такое, закон. Як я на суде казав, що нейкае незразумелае было, да, вось нейкае таптанне. Чаму яно адбылося? Да, сказалі, що Ціхановскага нібыта затрымалі, да, хтось сказал, что типа, так давайте тогда ехать на ИВС, причем неведомо кто, да, и люди просто тупо топтались, и это было абсолютно бессенсовно. Кто стварыў гэту ситуацию? Гэту ситуацию стварылі самі міліцыянты. По великим рахунку, сустрэча з блогером так и не адбылося. И мне падаецца, что улада была напалоханая тым, что вось глядите, адбываецца нешта незразумела. И опять-таки, вот как индейцы глядели на европейцев, да, типа, поглядите, у них какая-то штука есть, вот он нажимает, она берет и стреляет, да. То самое тут, человек достал телефон, что-то погавкал у него, хоп, приехали люди. И отказом было, кого я наведать, кто может погавкать, ну, вот так вот в телефон. Аршинский, там, и Сепцов, да. Ну, вот давайте вот их будем ловить и сажать. Олесь, Всё. я так разумею, значит, твое меркаванне такое. Гэта реакция людей на нешта незразумелае, да? Ось, калі уже так брать. Яны не разумеюць, и тому реакция такая ворожая. Гэта реакция улады, да. Улада, Я про уладу, насамрэч, улада не разумее. Ось Алеся Сепцов казаў про тое, што ось адукацыйны ўзровень, да, датычнай беларускай мовы нізкі, да. Я могу сказаць, што адукацыйны ўзровень всего астатняга, ён такі самы. У меня была дискуссия там с одним... Юридичный так само. И В плане юридичный, не юридичных юридичный, питаний. разумеете, тут у меня была дискуссия там с этим майором, вылетела из головы, Ячменёвым, здаецца, да? И вось мы казали про то, что вось калі не выезжать с Могилёва, да, ну то жить тут немагчыма, да? И я меў на увазе, что выезжать, ну куда там, в Вильню, да, в Берлин классно загонять, да? Я ніколі не был в Амстердаме, вось мне было бы цікаво, да? А он мне говорит, ну да, говорит, вот выезжать хорошо, говорит, вот в Хотимске церквушка красивая такая, да? И вось гэта розніца падыходу. Я зразумеў, что ось культурно, да, у человека ось одному церквушка в Хотимске, хотя Хотимск это дурная дыра какая-то, ну давайте шчыра казаць, да? А іншы ўзровень, да, ты гутарыш пра нейкія еўрапейскія сталіцы, вось у гэтым розніца. І людзі жывуць тут в Хотимске траву покосить, вось чым яны жывуць, да? Ну, давайте не будем так уже принижать Хотимск, все ж таки так само там я живуть не люди, принижаю, і я люди, просто... які так само обурані, до речі, усім тим, що адбулося в Могилеві. Зразумела, але глядзіце, насамрэч, ось культурны і адукацыйны ўзровень міліцыянтаў, ён крайне нізкі. Не, я згоден з гэтым. Михаил, твоё меркаванне, вось гэта рэакцыя, так скажем, на тых людзей, якія прыйшлі на сустрэчу з блогерам, хай яна там адбылася, не адбылася, але тым не менш з боку улады. Аб чым сведчыць? Но я згодны з Александром аб дэградацыі. То бок яны самі зрабілі інфоповод. Яны самі выкарысталі это самы газ, да, супраць кіроўцы, да. Я не ведаю, навошта яны гэта зрабілі. Яны рабілі карцінку планамерна, крок за крокам. Яны нагнеталі сітуацыю. Яны рабілі так, што каб народ узбуджаўся, каб просто, ну, пачаў нешта рабіць. І у цэлым усе гэта зрабілі, вялікі піар Ціхановскаму зрабілі вось гэта кастрычніцкі раус. Вось. Я не разумею, як яны могуць так павярхоўна ацэньваць сітуацыю, як навошта яны наогул гэта рабілі. Ну, сустрэліся яны і ўсё. Вось. Але, ведаеце, тут яшчэ палітыка. І ведаеце, калі адно за адно, калі вось гэта слабасць палітычная, да, зараз сістэма слабая настолькі, наколькі яна не была слабой за ўвесь час. Вось. І відавочна, што і коронавірус там з аднаго боку, і з другого боку вось уже прыхільнікаў нават аб'ектыўна уже гэтага рэжыма становіцца ўсё менш і менш. Яны альбо ўжо паміраюць, да, новай крыві няма. Ведаеце, колькі сапраўдных прыхільнікаў дзеючай улады, я не ведаю, можа там 20-30% максімальна. Да? Яны пачынаюць такія крокі рабіць. Ведаеце, і яны, вось, калі глядзець аб'ектыўна па
росце колькасці падпісчыкаў Ціханаўскага, да, пасля вось гэтага, да, пакуль ён не выпусціў ні аднаго ролика в сваім Ютубе, колькасць чалавек, я дакладна не памятаю, но каля 50 тысячаў быў рост. Каля 8, я думаю, што меней. Вось. І што да пункту дэградацыі, ведаеце, што хто там працуе? Ведаеце, калі я размаўляў таксама з гэтымі міліцыянтамі і, ну, не хочу казаць падрабязнасці, але была такая інфармацыя, што недахоп кадраў вельмі вялікі, то бок там каля 20-30 чалавек, якіх яны шукаюць на вакансіі, так. То бок ніхто не хоча нават туды ісці. А тыя, хто застаецца, но мы можам так бы мовіць зрабіць выснову, што гэта, ну, не самыя лепшыя кадры, так, якія ёсць, так бы мовіць, да? Вось, і ситуація выглядае так. То бок, наколькі я зразумеў, вось Александра і Михаіла, вы не звязваеце ўсе гэтыя падзеі з пачаткам перадвыбарчай кампаніі. Можна я дадам яшчэ? Вось, каб не было ўжо то есть наступны дзень, это 6-го, то есть першы дзень 5-го, другі дзень 6-го, яны павінны былі адразу ж паведаміць сваякам, каб тыя далі інфармацыю СМІ, што ён знаходзіцца там-то, да? Вось. І не было б такого, я так мяркую, што яго адразу павезлі, не было б такога. Вось. І яны зноў зрабілі вось гэтую картинку. Я зноў жа вярнуся, што з палітычным вось гэтым чыннікам, да, тое, што нас чакае цягам бліжэйшых некалькіх месяцаў, не звязана. Цалкам звязана. Звязана? Менавіта звязана, бо ідзе, каб не было кампаніі зараз, да, то яго не пачалі чапаць. Дзякуй. Алесь, твоя думка на гэты конт? Ну, Што тут звязана, што не звязана? Безумоўна, напрошваецца выснова, што гэта звязана з выбарамі. Іншае пытанне, наколькі гэта патрэбна было ўладзе. Тут як бы фон, пачатак гэтай кампаніі пачаўся, мякка кажучы, ну, не дужа пазітыўна. Звычайна у нас у перадвыбарчы перыяд адбываецца лібералізацыя, усе гэта адчуваюць, якая як бы адчуваецца нават у пэўнай ступені свабода, а тут хобана кардынальна сітуацыя мяняецца і мяняецца ў найгоршы бок. І адразу напрошваецца высно, ну, скажем, такое такі прагноз, што і надалей будуць пераследаваць блогераў, хоць галоўнага блогера і не зарэгістравалі кандыдатам у прэзідэнты, але разам з тым зарэгістравалі ягоную жонку і, безумоўна, скажем, прысутнасць Ціханаўскага яна будзе адчувацца. Што да гэтай сітуацыі, я і на судзе казаў у сваім выступе, што да гэтага затрымання, калі ў мяне былі сустрэчы з замежнымі калегамі і з назіральнікамі, якія прыязджалі на выбары, я заўжды адзначаў, што ў Магілёве больш-менш ліберальная сітуацыя з журналістамі. Азначаў, канешне, пераслед Белсата, але Белсат это трошку так як бы іншы аспект сітуацыі. Вось, казаў пра тое, што ўсё ж цярпімасць да журналістаў яна прысутнічае. Вось. Ты дагэтуль стаіш на гэтай пазіцыі? Цяпер, безумоўна, калі адбыўся, што называецца, вот гэтая вот сітуацыя з затрыманнямі журналістаў, безумоўна, я буду казаць пра тое, што сітуацыя радыкальна змянілася і што стаўленне ўладу змянілася з цярпімага на нецярпімае. Што тычыцца падзеяў 5 числа, то я думаю, што была установка не дапусціць сустрэчы з блогерам. Яго, безумоўна, ягоную каманду адсочвалі, вось, і разлічвалі на тое, што самого Ціханаўскага удасца затрымаць
у Магілёве на Віцебскім праспекце. Але, ну, скажем, там кіроўца быў прыкладна падобны да Ціхановскага, і на судзе, на якім я быў, вот, да гэтага кіроўцы адразу падышоў супрацоўнік міліцыі ўжо з гатовай папкай матэрыялаў і адразу назваў яго назваў імя і імя па бацьку Ціхановскага, што, маўляў, вот вы і вы мусіце быць затрыманымі. Але высветлілася, што гэта не Ціхановскі. Такая як бы трошку парадыйная. Ён адразу, гэты супрацоўнік міліцыі, па словах таго, каго абвінавачвалі ў правапарушэнні, ён адразу рэціраваўся, што, маўляў, як бы выбачайце, памылка. Але гэта відавочна, проста рыхтавалася ўсё, каб захапіць Ціхановскага. А далей, пасля інцыдэнту, калі адбілі ад міліцыянтаў, ну, скажем так, саміх блогераў, то мне падаецца, што міліцыя проста разгубілася. Яна проста не ведала, што рабіць. І я ўжо некалькі разоў у прыватных гутарках казаў, што сітуацыя у вот гэтай вот несанкцыянаваны мітынг, які адбыўся ля гандлёвага цэнтру ГІПа, без адсутнасці міліцыянтаў, падкрэсліваю, у адсутнасці міліцыянтаў у форме, менавіта падкрэсліваю, у форме, мог бы, ну, скажем так, прывесці да, ну, мякка кажучы, не зусім добрых наступстваў, калі б, скажем так, ну, уявіце сабе 60 чалавек на адной пляцоўцы, і адсутнічае міліцыя ў форме, якая, ну, скажем, там сама, яна стрымліваючы такі фактар, што называецца, гэтых міліцыянтаў няма, а гэты натоўп 60 чалавек, ён пакінуты сам сабе, яны самі сябе расцвялілі, і раптам думка там у некага, а давайте мы тут ужо пачнем рэвалюцыю. І пайшлі граміць там машыны, гандлёвы цэнтр. Што б тады было? Дзе гэтыя міліцыянты? Гэта як бы выкрывае абсалютна непрафесійны падыход міліцыянтаў. Так, і тут, в прынцыпе, сапраўды можна пагадзіцца, вось, Алесь, з табой, што і не толькі, і вось з табой, Александр, што не толькі ўзровень беларускай мовы, да, ніжэй плінтуса у праваахоўнай сістэме, але і праца з людзьмі, якія хочуць нешта паслухаць, нешта выказаць, таксама на тым жа самым узроўні, як і ўзровень беларускай мовы, валоданне беларускай мовы. Будем уже падыходзіць до конца нашай перадачы, і у мяне одно пытанне засталося, такое дваістае. Ваш прагноз, што будуць рабіць далей улады вось цягам гэтых некалькіх месяцаў, і што будзеце рабіць вы, Александр? Ну, я могу сказать, что я буду рабіць тое самае, што і рабіў, што будзе рабіць улада, я не ведаю. Тут прагнозы даваць гэта бессэнсоўна. Адзінае, што я хочу сказаць, што публіка змянілася, і вораг у улады зусім іншы. Відавочна, што час Лукашэнкі сышоў, ну, ён проста сышоў. Нават тыя міліцыянты, якія нас затрымлівалі, да, гэта не яго прыхільнікі. Вось адзіны быў персанаж такой вот, я бы сказал, оценю это слово полупридурковато, это был ОМОНовец. Да? То, что я бачил в 90-х годах, когда прихильников Лукашенко было больше, да, это вот, типа, посмотри мне в глаза, там, типа, я сказал в глаза смотреть, вот у них вот эта придурковатая идея в глаза смотреть, она засталась. Вот только у ОМОНовцев. А у всех остальных нет. Все остальные были в очи упорши, типа, блин, вот нам сказали, мы делаем то, что нам платят зарплату, все. Конечно, это беспринципные люди. Да, і, конечно, яны адбываюць нумар, і яны і далей будуць гэта рабіць. Але заўважце, што няма больш лозунгаў «Беларусь в Европу». Да, есть «No пасарам», там, «Стоп таракан». І тое, што мяне непрыемна ўразіла, не ведаю, ці заўважыў нехта, да, міліцыянтаў гэтай людзі, да, вось на Віцебскім праспекце назвалі словом «мусар'ё». Публічна, при великой колькости блогеров, да, и не стесняясь. То бок гэта, разумееце, у цяперашняга вось гэтага пратэснага электарата такая самая мова і адукацыйны ўзровень, як і ў міліцыянтаў. І насамрэч гэта страшна. Да? А можа гэта ўзровень тых людзей, якія прыйшлі на сустрэчу з блогерам, які вось гэты лозунг прасоўвае? Глядзіце, але фішка ў том, вось хто прыйшоў, той прыйшоў. І мы побачылі тое, што мы побачылі. І я хочу сказаць, што улады могуць разагнаць і гэтых людзей,
Але наступнае пакаленне оно будзе больш цынічна. Улада на сёння паказвае, што не выходзьце, не надо. То бок адразу трэба пераходзіць да рэвалюцыі крывавай. Да, по вялікім рахунку, што мы можам сказаць, што, ну, глядзіце, людзі выйшлі, там блогеры здымалі, да, прыстанулі журналістаў, всем далі суткі. Моладзь, якая гэта бачыць, якія яны могуць зрабіць выснову. Как Ленин, мы пойдем другим путем. Все. Дякую. Михаил. Ну, Про конечно... прогноз, што ўлады і што ты. Канешне, вельмі сумна тое, што няма такіх лозунгаў, як мы хочам выбіраць свайго там мэра, што мы хочам там дэцэнтралізацыі, мы хочам дэмакратыі, а проста усе ўжо аб'ядноўваюцца вакол адзінай ідэі, што ну, немагчыма цярпець гэтую ўладу. Вось. І, канешне, што мне не падабаецца, што ўсе пачынаюць шукаць вось гэтага нейкага такого лідера, да, што няма яднання ў нейкія супольнасці і з вось гэтымі ідэямі, да, вось. І, на жаль, гэта такія сігналы, які паказвае, што наступнае, калі гэта ўлада зменіцца нават у гэтым годзе, да, што нават гэта нічого не прынясе нейкіх пазітыўных зменаў у людзей. Вось. Таму я не бачу нічога добрага в прынцыпе, вось, ніякіх пазітыўных зменаў. Адбудзецца змена ўлады ці не. Вось. Што да мяне, ведаеце, я получу вось гэтыя суткі за сваю дзейнасць, скажем, блогерскую, да? Ну так, ты вёў стрымы з а не журналістскую. Калі б я просто там менавіта як журналіст, да, у першую чаргу прыйшоў, магчыма б, я не ведаю, ну, мне так здаецца, што у першую чаргу яны былі злыя вось на гэтыя стрымы. Вось. І я іх праглядзела, ну, у агульнай колькасці там больш, каля паўмільёна праглядаў былі усіх, вось. Гэта маё хобі, я за гэтым нічога не атрымліваю, да, і сэнс мне ну, лезть кудысьці і атрымліваць за свой блог, за сваё хобі, да. Ну, вось, так бы мовіць, я расцэньваю так, што, ну, я не ведаю, мне здаецца, што вось, што датычыцца блога, я пакуль спыню сваю дзейнасць, пакуль не будзе больш такіх стрымаў, да? Так, такіх больш спакойных часоў, так, але, ну, мне ўсюды хацелася гэтым займацца. Вось, я б хацеў распавядаць з пункту гледжання, ну, будаўніцтва гораду, там, да, нейкіх раёнаў, пра праблемы там людзей, але, ну, не з таго пункту гледжання, што гамон, типа, ўсё плохо. Вось, ну, каб нешта вось паказваць, як гэта можа быць, так, ну, разумееце, так? Вось, то бок мне больш гэта наогул тэматыка цікавіла, і я планаваў менавіта займацца блогам вось у гэтым ключе. Вось. Але потым мне пачалі даваць штрафы, да, і, так бы мовіць, улады, нашы праваахоўныя органы самі меня падштурхоўвалі, каб я вось на гэтую тэму нешта рабіў. І то бок яны самі падштурхнулі да таго, каб контент майго блогу стаў палітычным. Ну, от, але я гэтага не хачу, я не хачу менавіта палітычны аспект раскрываць. Ну, Таму ты зараз крыху адыдзеш ад гэтых палітычных розных падзей, якія будуць адбывацца ў Магілёве, і асвятляць іх пакуль не плануеш. Я планую значна менш іх асвятляць, вось, пакуль, але, ну, гэта мне прафесія падабаецца, вось, і я хацеў бы далей займацца. Алесь, твоя думка наконт таго, што будуць рабіць улады цягам вось гэтых там пары-тройкі месяцаў, і што будзеш ось пасля гэтай адсідкі рабіць ты? Я уже сказал, что допускаю, что репрессии супраць блогеров
працягнуцца, паколькі Ціхановскі ўсё адно застаецца ў выбарчай кампаніі праз сваю жонку. А наколькі я разумею, ён не збіраецца, ну, скажем так, сунімацца, ён, думаю, што будзе нагнетаць, скажем так, актывізаваць яшчэ больш сваю дзейнасць, а тым самым уцягваючы ў гэту дзейнасць іншых блогераў. Таму што, наколькі я разумею, іх таксама прысутнічае элемент салідарнасці паміж сабой. Ці ёсць пэўная група, пэўная каманда блогераў, якія аб'ядналіся, яны незалежныя, але яны аб'ядналіся, скажем, у одну нейкую супольнасць. Вось. А што тычыцца самой выбарчай кампаніі, я, калі шчыра, я не ўяўляю, як можна праводзіць выбарчую кампанію ў перыяд пандэміі каранавірусу. У нас ўжо цяпер скончыўся гэты сумна вядомы парад, і ўжо, скажем так, я ўжо, калі сядзеў там у камеры і слухаў перадачы, ужо назіраецца такія слабыя парэшткі карантыну. Ён пакуль такі гібридны, што называецца. Тое дазваляем, тое не дазваляем. Цалкам дапускаю, што калі, ну, скажем так, а ситуация с коронавирусом у Беларуси, яна, ну, ніяк не выходит на пик. Все одно в районе 1000 трымаецца кожны дзень. Это офіцыйна. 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 Як, напрыклад, у мяне, я не маю падстаў давяраць вось гэтым офіцыйным лічбам. Але зноў жа кажу, мы можем што заўгодна казаць, але нават офіцыйна. Вот Копысь, райцентр, где народился Александр Лукашенко, насельніцтва 800 человек. Вот уявіце сабе, кожны дзень дадаецца, ну, умоўна кажучы, Копысь з хвосцікам, может быть, Копысь і частка Александрыі. Таму я просто не ўяўляю, як яны будуць праводзіць, як будуць праходзіць агітацыйныя мерапрыемствы. Яны што будуць там, будуць падчас масавых гэтых сходаў, яны што будуць праз кожныя 2 метры стаяць ці што? Ці масава выйдуць людзі ў масках? Я таксама сумнеюся ў гэтым. Што тычыцца далейшых перспектыў, то я згодны з Михаілам, што Беларусь не чакае нічога добрага наперадзе. Пытанне ў тым, наколькі будзе кепска. Вот кепска трошку ці кепска дужа. Вот у гэтым мы зайшлі ў тую фазу свайго развіцця, ці, скажем, стагнацыі, ці як это, дэградацыі, што вот мы ў гэтым прамежку дзейнічаем кепска альбо дужа кепска. Вось. Што да мяне, то, ну, я больш за 20 гадоў працую журналістам, я просто, ну, усе мае, ну, скажем, ранейшыя навыкі, яны атрафіраваліся, таму я просто не ўяўляю, як я буду жыць без журналістыкі. Мне гэта падабаецца. Я лічу, што я маю гонар інфармаваць людзей пра тое, што інфармаваць людзей пра падзеі, якія адбываюцца вакол іх. Гэта сапраўды гонар і адказнасць. То бок спыняць сваю прафесійную дзейнасць ты не збіраешся? Не збіраюся. Ну что ж, дзякуй вялікі, калегі, што пагадзіліся прыняць удзел у нашай гэтай перадачы. Я жадаю, каб у Михаіла ўсё ж такі другі тэрмін так і не наступіў, ён яго і не адсядзеў бы. Вось. Я жадаю хутчэйшага выхада з пастарунка Александра Буракова-малодшага, а таксама ўсіх, хто быў абсалютна беспадстаўна затрыманы за тыя сустрэчы, на якія прыйшлі людзі, не робячы нічога дрэннага, не парушаючы ніякае заканадаўства, не парушаючы ніякі парадак. Ну, маю надзею, хаця, канешне, яна вельмі слабая, што ситуация в Беларуси все ж таки зменится. Магчыма, гэта адбудзецца не хутка. Магчыма, не пры нашым жыцці. Але тым не менш надзея ёсць. Гэта быў Уладзімір Лапцевіч і госці ў нашай студыі Александр Буракоў, старэйшы журналіст і праваабаронца, Михаіл Аршынскі, журналіст, і Алеся Сіпцоў, корэспандэнт агенцтва «Белапан». Дзякуй за увагу. До побачення.